Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і мы працягнем гэтае абмеркаванне з нашим аглядальнікам у штотыднёвым эфіры з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, я тут такую рэфлексію прачытаў з нагоды таго рытуала, які скончыўся, дзякуй Богу, учора у Беларусі. Маўляў, што вельмі сумна глядзець на тое, што адбываецца у Беларусі, з таго пункту гледжання, што гэта не адпавядае ні нейкай увогуле часу, не тое, што гэта еўрапейская краіна і ўсё это знаходіцца ў Еўропе, а такія выбудоўваюцца мадэлі, спрабуюць нейкія такія традыцыі, ідэалагічныя каркасы збудаваць, нават горшыя, чым у краінах Азіі. Маўляў, там хоць нейкія свае традыцыі пад такую пабудову такой мадэлі монархічнай, там султанічнай нейкай падладкоўваюцца, а тут-то няма таких традыцый. Адкуль это што? З-за гэтага яшчэ больш сумна. Я разумею, што сумна, але ці мае вот месца тут менавіта такое бачанне сітуацыі, параўнанні, што нават горш, чым у краінах Азіі? Так, я бы тут пагадзіўся насамрэч, бо нават тое, што вось вы прывялі, гэта адпавядае вельмі добра маім адчуванням сённяшняга дня. Бо калі мы паглядзім там на палітычную традыцыю, уласна кажучы, у азіяцкіх краінах альбо ў афрыканскіх краінах, дык стаўленне там зусім іншае. Вось я ў гэтым кантэксце лукашэнкаўскіх лічбаў я шмат прыкладаў розных паглядзеў, там не ведаю, Туніс, Егіпет, Сірыя, там розныя афрыканскія краіны кшталту Камеруна, экватарыяльнай Гвінеі, як там праходзілі выбары, якія там былі лічбы. Ну і гэта прыкладна ў гэтым кантэксце. І вось такая ж пабудова з кандыдатамі, якія нічога не вырашаюць, якія проста вось для колькасці прысутнічаюць. І тут што трэба сказаць? Ну, у шматлікіх афрыканскіх краінах, у азіяцкіх краінах так, на жаль, склалася, там няма дэмакратычных традыцый, і ў шэрагу грамадстваў, на жаль, няма асаблівых памкненняў да дэмакратыі. У Беларусі ўсё ж такі сітуацыя та іншая. Мы ж бачылі, прынамсі, той же 20-й год, мы бачылі гэтых людзей на вуліцах, мы бачылі гэтую надзею, і вось тады ў 20-м годзе падавалася, што насамрэч, ну, калі можа і зараз не атрымаецца, ну, дык вось праз пэўны час. Вось беларуская сітуацыя, яна ў якімсьці чынам нагадвае іранскую. Вось калі мы паглядзім, што адбываецца ў Іране там цягам апошніх 30 гадоў, вось праз пэўны час, што раз выходзяць людзі, яны пратэстуюць, яны апантаныя, і вось калі за гэтым назіраеш, ну, падаецца, ну, вось яшчэ трошачкі, ну, вось гэтым разам у іх усё атрымаецца. І пакуль не атрымалася. Ну, у Беларусі быў такі ўсплеск у 20-м годзе, і падавалася, ну, вот яшчэ трошкі, ну, не можа гэта доўга працягвацца. Ну, што, мы маем пачатак 2025 году і тую сітуацыю, якую маем. Ну, а што, калі ўжо казаць пра ўяўленне і пачуцці, сёння мне амаль увесь дзень пишуць альбо тэлефануюць мои нямецкія знаёмыя, сябры, якія асабліва і не цікавяцца ўсходнееўрапейскімі тэмамі. Ну, вось яны там былі па дарозе недзе па радыё, пачулі гэтую навіну, якую тут пракручваюцца там з Лукашэнкам і яго амаль 87%. Ну, вось гэта так кранае людзей. Вот для них это настолько цяжка уявіць, што вось такое магчыма ў еўрапейскай краіне, якая знаходзіцца побач, што ў іх нават ідзе такі імпульс, можна напісаць нешта. Не, ну, яны пішуць такія рэчы агульныя, вось шкада, вельмі шкада, што так адбываецца у той краіне, дзе ты нарадзіўся, з якой ты паходзіш. Ну, як жа так? Як такое можа быць? Ці зменіцца гэта калі-небудзь? Вось такое агульнае пытанне. І, шчыра кажучы, адказваць на такія пытанні сёння, вось у гэты момант, калі гэта ўсё прайшло, скончылася, і так, як яно скончылася, досыць цяжка. І тут хочацца сказаць, ну, добра толькі адно,
што прынамсі гэтыя людзі, якія пачулі там па радыё альбо ў навінах на тэлебачанні альбо прачыталі там на нейкай інфармацыйным партале пра гэтыя лукашэнкаўскія лічбы, што яны не бачылі ўсяго таго, што адбывалася апошнімі днямі, што яны не ведаюць, як працуе беларуская дзяржаўная прапаганда, што яны не ведаюць, што там рабіў Лукашенко учора разам з сабакам на выбарчым участку. Бо калі б яны яшчэ гэта пабачылі і з гэтым да мяне звярнуліся і папрасілі бы вось гэта патлумачыць, як гэта магчыма ў еўрапейскай краіне у 2025 годзе, ну тады б гэта было зрабіць зусім цяжка. Так, прынамсі, хаця б без гэтага. І ўжо добра. Слухайте, ну вот нават вы сур'ёзны чалавек не маглі абысціся без того, каб вот гэтага беднага шчанюка не ўзгадаць. Ну сабака і сабака сабе. Чаго там вот і ўсе СМІ учора там яго ўсё церабілі гэтага беднага цуцыка, і вы вот сёння сур'ёзны палітолог. Я больш скажу, што гэта з усіх тых персонажаў, якія з'явіліся на той выбарчым участку разам з Лукашэнкам, гэта быў самая прыстойная асоба. Я б нават так сказаў, з тых усіх, хто там прысутнічаў. Тут пытанне хутчэй да таго чалавека, які прывёў, які паводзіў сябе так разам з гэтай жывёлай. Ну, а яшчэ, конечно, мяне ўразіла. Там я праглядзеў, конечно, пераважна курсорна тую прэс-канферэнцыю з Лукашэнкам, але там было выдатнае пытанне ад нейкага расійскага журналіста. І гэта выразна дэманструе якасць і глыбіню гэтых так званых выбараў. Чалавек ідзе, прыязджае з Расійскай Федэрацыі на прэс-канферэнцыю да Лукашэнкі у дзень выбараў. Лукашэнка ідзе на 7-й тэрмін, што ён яго пытае пра гісторыю стасункаў паміж Лукашэнкам і Шпіцам. Гэта ўсё, што трэба ведаць пра гэтыя выбары. Ну, хацелі чаго-нибудь такого нават не жолченька, а гараченькага, можа быть, прызнаўся бы ў чым-нибудь Лукашенко ў адносінах са Шпіцам. Он Гайдукевич посціць фоткі ў ложку са сваім бульдогам. Тут вот таксама можа што-нибудь бы знайшлося. І зноў жа, у мяне дэмакратычныя погляды. Людзі могуць рабіць тое, пакуль гэта ўсё ідзе ў рамках закону, усё нармальна, тут няма пытанняў, але ўсё ж такі. Ну, вядома, калі б яны жадалі сапраўды прадэманстраваць, што гэта фарс, а не выбары, тут і нічога прыдумляць не трэба было. Тут не то, што хоча інакш. Тут трэба было прыдумаць такую гісторыю. Ну, раптам тут і так не спатрэбілася. Гэта настолькі арганічна глядзелася, уся гэтая гісторыя паводзіны Лукашэнкі. Гэта настолькі пасавала да кантэксту гэтых выбараў, як яны ішлі, што у гэтым сэнсе такая прыгожая гісторыя, назовем гэта так. Але ізноў жа, калі мы вернемся да еўрапейскіх традыцый, усё ж такі узгадаем, што Беларусь гэта еўрапейская краіна, што ў еўрапейскай краіне чакаюць ўсё ж такі нейкіх памкненняў да дэмакратыі, што так у Еўропе звычайна не паводзяць, няма такіх палітычных традыцый у Еўропе. І галоўнае, у Беларусі няма такіх традыцый, гэта навязаныя традыцыі, тое, што мы бачым, то, канешне, прыкра. Но ізноў жа, традыцыя гэта справа такая, тут пра іншае можна паразмаўляць. Тое, што Лукашенко прыносіць, яно ж гэта робіць на працягу дзесяцігоддзяў, і ён спрабуе сфармаваць беларускае грамадства, і беларускую дзяржаву, сыходзячы з сваіх уяўленняў. І тут цяжка сказаць, што гэта ўсё не мае ніякага ўплыву. Гэта мае ўплыў. Лукашенко вельмі моцна паўплываў на беларускую палітычную культуру. І калі б ён Лукашенко не сышоў, ці будзе гэта праз 5 гадоў, праз 10 гадоў, праз 3 месяцы, усё роўна гэты ўплыў застанецца, і з гэтым прыйдзецца яшчэ вельмі працяглы час існаваць. Ну так, ведаеце, я звярнуў увагу на словы, якія сказаў міністр замежных спраў Эстоніі напярэдадні вось гэтага дня галасавання. Ён назваў тое, што адбываецца ў Беларусі, імітацыяй дэмакратыі. Я, гледзячы на тое, што там адбывалася, дадаў бы, можа быць, што спачатку падумаў, што гэта больш падобна на імітацыю
усенароднай любові і электаральнага экстаза, але відаць все ж таки слухаючы Лукашенко, які ўсё ж не один раз звяртаўся да тэмы дэмакратыі, тому что тут же ж дэмакратыя по яго уяўленню там хтосьці ідзе ў турму, хтосьці ідзе едзе вымушаную міграцыю, а хтосьці тады пакорліва ідзе там, я не ведаю, на прэс-канферэнцыю да Лукашэнкі. Тут праява дэмакратыі, як ён сказаў Стіву Розенбергу. Ці сёння сустракаючыся з прадстаўніком СНД заявіў, што мы так спрабавалі зрабіць усё дэмакратычна, каб ні адзін вораг да нас не прыдраўся. Усё ж таки спрабаваў імітаваць дэмакратыю, ці імкнуўся пабачыць і здабыць сабе нейкую там імітацыю ўсенароднай любові. Я думаю, што ў міністра замежных спраў Эстоніі у Лукашэнкі просто зусім прынцыпова розныя ўяўленні пра дэмакратыю. Калі б мы спыталіся у гэтага эстонскага міністра, я думаю, што якасці прыкладу прывёў бы сённяшні еўразвяз, дэмакратычную традыцыю ў Еўропе і гэтак далей. Калі б мы спыталіся у Лукашэнкі, дарэчы, наколькі, прынамсі, я не ведаю, што калісьці хтосьці пытаўся у Лукашэнкі, ці ведае ён, што такое дэмакратыя, хутчэй, якія ўяўленні ў яго пра дэмакратыю. Было б насамрэч цікава пачуць адказ ад Лукашэнкі. Думаю, нічога цікавага мы, аднак, не пачулі. Гэта іншая справа. Дык вось, лукашэнкаўскія ўяўленні пра дэмакратыю, пра выбары, гэта ўяўленні з яго маладосці, гэта савецкія часы. Я думаю, што нездарма ён звяртаецца, звярнуўся учора да таго ж Леаніда Брэжнева ў сваіх разважаннях. Вось, напэўна, гэта з яго пункта гледжання і была дэмакратыя. Калі ўсе на 100%, у лукашэнкаўскім выпадку, добра, не на 100%, на 86,82% прыходзяць і падтрымліваюць Лукашэнку. А астатнія галасуюць пераважна за тых кандыдатаў, якіх Лукашенко прызначыў, сам вызначыў, хто зойме якое месца. Так што, калі мы маем на ўвазе савецкую традыцыю, савецкія ўяўленні пра дэмакратыю, то можна казаць, што была спроба зімітаваць гэты савецкі вопыт. Я б не казаў бы ў гэтым кантэксце, увогуле не выкарыстоўваў бы слова дэмакратыю. Гэта хутчэй за ўсё імітацыя выбараў. Вось такая сапраўдная імітацыя. Яны спрабавалі даказаць, што ў іх праходзяць выбары, яны спрабавалі даказаць, што ў іх ёсць незалежныя назіральнікі, яны спрабавалі даказаць, што ў іх ёсць ЦВК, які падлічвае галасы, яны нават імкнуліся даказаць, што іх не ёсць нейкія экзіт-пулы, гэта ўсё выглядала, мякка кажучы, неўпэўнена, а часткова нават гратэсна. Адну рэч я нават не зразумеў. Я сапраўды чытаў гэтыя навіны афіцыйныя і не мог гэта зразумець, навошта яны ўжо пачынаючы з суботы і працягваючы гэту нядзелю праз пэўны час заўсёды паведамлялі, што прагаласавала на гэтых выбарах там пэўная колькасць людзей, якія пражываюць за мяжой. Спачатку там было 30 чалавек, потым 50 чалавек. Не ведаю, на якой лічбе яны спыніліся, там 100 чалавек, 120 чалавек. Вось я просто не магу гэта зразумець. Я магу шмат чаго зразумець, навошта гэта паведамляць? Бо свайго ж пункту гледжання, гэта ж выглядае зусім абсурдна. Каго гэта цікавіць? Каму гэта патрэбна? Які месседж? Што ты хочаш гэтым сказаць? У іх, відаць, свая логіка. Безумоўна, свая логіка. Мы з вами пра гэтую тэму шмат разоў так паўжартам яе абмяркоўвалі, але калі ўсё ж таки лічыць, што можа быць сапраўды у іх былі такія, маецца на ўвазе ў рэжыма такія планы зляпіць з канапацкай па выніку гэтай кампаніі нейкую там Ціхановскую 2.0, новую лідарку дэмакратычных сіл, даць ей 15 000 і выпхнуць у бок Вільні. Ці будуць яны зараз, атрымаўшы вось гэтыя вынікі, там правёўшы ўсе гэтыя размовы, ўсе свае рытуальныя дзеянні, на гэтым плане нейкія яго рэалізоўваць? Я б тут пагадзіўся з Валером Карбалевічам, калі я не памыляюсь, у яго погляд такі, што яны будуць спрабаваць прасоўваць канапацкую
у розных кантэкстах. Вось і гэта ж не першы такі вопыт. Яны ж рабілі тое ж самае на пачатку гэтага дзесяцігоддзя з Юрыем Васкрасенскім, якіх таксама лічыўся там дэмакратам, апазіцыянерам першапачаткова і гэтак далей, нават чалавекам, які пэўны час правёў за кратамі. Нешта падобнае яны змогуць паспрабуюць зрабіць з Канапацкай, могуць паспрабаваць прынамсі. Я магу себе гэта уявіць, там засылаць яе ў саставе у складзе розных дэлегацый, калі ўвогуле будзе такі кантэкст. Але тут ёсць праблема. Калі мы паглядзім на Святлану Ціхановскую, вось Святлана Ціхановская ў жніўні 2020 году і Святлана Ціхановская, сённяшняя Святлана Ціхановская, то якасць, палітычная якасць яе працы, яна зусім іншая. Святлана Ціхановская за гэты час стала прафесійным палітыкам. Мы можам ставіцца па-рознаму да Ціхановскай, хтосьці яе падтрымлівае, хтосьці расчараваўся, але яна за гэты час яна назапашыла велізарны палітычны вопыт. У Лукашэнкі, прынамсі на заходнім напрамку, і блізка такога вопыту няма. Калі пачуць разважанні Лукашэнкі наконт захаду, і учора іх было шмат, тое ж там Лукашенко распавядае пра Германію, што ён распавядае пра Польшу, што ён распавядае пра Злучаныя Штаты, ты адразу бачыш, вось у мяне адразу такі малюнак Лукашенко увечары перад расійскім тэлевізарам разам з Колем сядзяць там, глядзяць то Слаўёва, то Кісялёва і дыскутуюць з імі. Вось адтуда ідуць гэтыя веды і погляды на тое, што адбываецца на захадзе. У Ціхановскай зусім іншая гісторыя. Вы не знойдзеце амаль палітыкаў, сур'ёзных палітыкаў, заходніх палітыкаў, сённяшніх уплывовых палітыкаў, з якімі Ціхановская б не сустракалася, якіх яна не ведае. Прэзідэнт Францыі ведае, мінулы прэзідэнт Злучаных Штатаў таксама, федэральны канцлер Германіі, генеральны сакратар НАТО. Гэты спіс можна працягваць. То бок яна, у яе каманды куды іншае і зусім лепшае разуменне таго, як на захадзе працуюць і робяць палітыку у адрозненні ад Лукашэнкі. Чаму я ўзгадаў Ціхановскую? Калі зараз узяць Канапацкую, ну так, Канапацкая правяла пэўны час за мяжой. Напэўна, яна разумее заходні свет лепш за Лукашэнку. Але прафесійных якасцяў там, прынамсі, зараз не назіраецца. Прафесійнай падрыхтоўкі для такой працы таксама няма. Акрамя таго, калі параўнаць Канапацкую сённяшнюю і Канапацкую ў 2020 годзе, тут трэба адзначыць, што Канапацкая ў прафесійным сэнсе яна здала. Ну і гэтых нічога надзвычайнага няма, бо яна палітык-аматар, яна не прафесійны палітык. Яна ўваходзіць, калі гэта рэжыму патрэбна. Яе трэба было прасоўваць у 2020 годзе, яны зараз трошкі з ёй пагулялі. Так што ў яе няма тых якасцяў, якімі яна можа нешта нейкім чынам прывабіць заходні бок. У тым сэнсе, навошта патрэбна Канапацкая, калі ўжо размаўляць з кімсьці патрэбіцца ў беларускім кантэксце, ну дык лепш размаўляць з Ржанковым адразу, альбо з Лукашэнкам, чым з Канапацкай. Навошта марнаваць час? Ну, тут же ж размова ідзе менавіта каб рэжым хоча, ну вот как бы подсунуть дэмакратычным сілам, ну і заходнікам, вот электаральны цикл міну, вот по выніку гэтага нейкая канструктыўная хай сабе, але апозіцыя, вот калі ласка, вот вам новая Ціхановская. А што вы кажаце, у яе няма нейкіх там досведу, навыка ўсяго астатняга, яна там не прафесійны палітык. Так Ціхановская увогуле не палітык была па першым моманце. Так што ж тут казаць? Тут а то мы зараз дакоцімся до таго, што ні ў кого няма такога досведа, як у Лукашэнкі. Хто ж то, як жа ж ён можа ісці ў прэзідэнты?
Ну ізноў жа з досведам Лукашэнкі, калі вось вы паглядзіце на тых кандыдатаў, якіх гэтым разам Лукашэнку падабралі, з кім ён з кім у яго ішла барацьба. Ну калі мы возьмем таго ж Саранкова, Гайдукевіча, Хішняка, ну так на іх фоне Лукашенко гэта буйны палітык сусветнага маштабу. Гэта заўсёды пытанне параўнання, з кім і каго мы можам параўноўваць. Праблема з Канапацкай звязаная, якую я бачу ў рэжыма, яны могуць паспрабаваць пагуляць у гэта, але для таго, каб былі пэўныя зрухі, Канапацкая павінна сябе нешта ўяўляць. У яе павінна быць нейкая палітычная сіла, у яе павінна быць нейкая палітычная вага. І тут у Лукашэнкі пачынаюцца праблемы. Бо нават калі ўявіць, што ты такога чалавека і кантралюеш цалкам, но ўсё ж таки паспрабаваць стварыць апазіцыйную сілу ў сённяшніх умовах, прычым не там нейкага Гайдукевіча умоўнага з Саранковым, але сапраўдную апазіцыю, то гэта для Лукашэнкі можа мець негатыўныя наступствы. Яны толькі ж усіх загналі под плінтус. Яны ж толькі што адрапартавалі, што ўсё спакойна прайшло, няма ніякай актыўнасці. І зараз самім трошки гэтыя гайкі раскруціць не. Гэта для Лукашэнкі, гэта я себе вельмі цяжка уяўляю. І акрамя таго, трэба сказаць, што Канапацкая, чалавек для гэтага абсалютна не падыходзячы. Бо ізноў жа сярод тых людзей, калі мы возьмем людзей з дэмакратычнымі перакананнямі, і тыя, хто больш-менш цікавіцца беларускай палітыкай і ўвогуле уяўляе сябе, хто такая Ганна Канапацкая, гэта непрымальны чалавек. Мне цяжка ўявіць сябе сур'ёзнага чалавека з сур'ёзнымі дэматрывалымі дэмакратычнымі поглядамі, які ў сённяшніх умовах можа падтрымаць Канапацкую. Мне было б цікава, дарэчы, даведацца, колькі чалавек сапраўды прагаласавала за Канапацкую. І тут мне падаецца, я магу себе уявіць, што яна, калі мы реально подлічылі б галасы, напэўна, яна нават заняла і апошняе месца. Прынамсі, у тую лічбу, якую ёй намалявалі, мне падавалася сумневным яе лічба яшчэ ў 2020 годзе, а зараз тым больш. Цалкам згодны. Дарэчы, калі ўжо узгадалі і Ціхановскую з аднаго боку, з другого боку ваших калегаў, палітычных аглядальнікаў, аналітыкаў, вот вы узгадалі Карбалевіча, а Класкоўскі з нагоды вось заканчэння гэтага умоўнага электаральнага цыкла і з нагоды Ціхановскай і легітымнасці, непрызнання легітымнасці Лукашэнкі сказаў, у той же час адбываецца, ўжо пачалося размыванне легітымнасці Ціхановскай. Згодны з ім ці не? Вот як пракаментуеце? Я б сказаў так, это можа адбыцца. Мы тут павінны зразумець пытанне легітымнасці у чым успрыняцці. Калі мы паглядзім на кіраўнікоў заходніх краінаў, дык там на гэтым накірунку, калі мы берем галоўныя краіны, якія Беларусю сапраўды цікавяцца, там Польша, краіны Балтыі, Германія, у пэўным сэнсе Францыя. Вось чым далей ад Беларусі, тым менш цікавасць, гэта зразумела. Там я не бачу нейкіх такіх канкрэтных зрухаў. Тое, што я вось назіраў апошнім часам, якраз такі ў публікацыях замежнага друку, я маю на увазе міжнароднага друку, дзе выказваліся палітыкі, то палітыкі, у тым ліку еўрапейскія, я там такога не пабачыў. Вось у мяне такое ўяўленне не склалася. Калі ж мы паглядзім на людзей простых, актывістаў, тых людзей, якія засталіся ў Беларусі, якія, зразумела, зараз ніякім актывізмам не займаюцца, і актывістаў, якія выехалі за мяжу. Дык у гэтым сэнсе я са спадаром Класкоўскім, канечне, пагадзіўся. Бо ёсць сур'ёзнае расчараванне адсутнасцю вынікаў, і чым далей мы ідзем наперад, тым далей ад нас застаецца 2020 год. Таму вось гэтая аргументацыя 2020 годам, што вось у нас было гэта ў 2020 годзе, мы дамагліся гэтага ў 2020 годзе, з гэтай аргументацыяй будзе ўсё больш цяжка, бо калісьці хтосьці скажа, не хтосьці скажа, а тыя ж людзі, якія цікавяцца і займаюцца палітыкай, могуць сказаць, прабачце, 2020 год гэта ўсё добра, і гэта было выдатна, і гэта было прыгожа, але гэта быў 2020 год, а сёння у нас ужо 25, і у нас
зусім іншая палітычная рэчаіснасць. Так што можна ў гэтым сэнсе сапраўды сказаць, што час іграе не на карысць Святланы Ціхановскай. І зараз сітуацыя таксама і палітычная можа быць досыць неспрыяльнай. Яшчэ трэба будзе выбудоўваць стасункі з новай адміністрацыяй Злучаных Штатаў, а гэта будзе вельмі цяжка, гэта будзе сапраўды складаны кейс. Што тычыцца Еўропы, то тыя кіраўнікі, еўрапейскія кіраўнікі, якія добра памятаюць пра 20-й год і ўспрымаюць 20-й год, то гэтая генерацыя палітыкаў, яна паступова будзе сыходзіць. Гэта таксама факт. Так, у нас амаль 1500 уже нават больш гледачоў зараз, і самы час зрабіць некалькі аб'яў. Першае, самае галоўнае, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, хто гэтага не зрабіў яшчэ. Другое, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши штотыднёвыя сустрэчы со спадаром Александром. Ну и безумоўна расширвайте и задавайте свои пытанні, калі гэта для вас бяспечна. Третье, зараз такая ситуация, мы да яе, можа быть, вернемся цягам размовы, что, ну, усім нам трэба пэўная падтрымка ад вас, наших гледачоў і слухачоў. Таму, калі ласка, калі ёсць у вас такая магчымасць, падтрымайце працу нашай рэдакцыі праз альбо Patreon, альбо подпіску на Ютубе, альбо праз іншыя магчымасці. Тут будзе зараз спасылачка у нас у каментатарскай. Калі ласка, звярніце увагу. Ну і яшчэ адно. Бачыце, у спадара Александра над галавой з правага боку, вось тут вот недзе, вот так вот можно убачыць вось такі карышок. Вот так вот ён сядзіць. Да, правильно. Вот тут, дарэчы, вось гэтая кніга, я покажу яе так. Тут ёсць нацыянальная ідэя і ад спадара Александра Фридмана. Так вось, 2 лютага, а гэта ўжо буквально праз некалькі дзён, мы с Александром Фридманом разам сустрэнемся з беларусамі горада Эссен і ваколіцаў. Так што, калі ласка, прыходзьце на нашу агульную сустрэчу, каб паразважаць пра беларускую нацыянальную ідэю, пра нашу будучыню, пра нашае грамадства, ну і пра нас, што нас чакае. Так што, калі ласка, Эссен, глядзіце больш падрабязную інфармацыю на соцсетках вашай суполкі мясцовай. Ну а перад гэтым 1 числа я ўжо, праўда, без спадара Александра буду у Саарбрюкене. Так што заходзьце таксама туды на сустрэчу. Давайте далей. Спадар Александр, нашумелыя было некалькі заяваў Лукашэнкі падчас гэтай прэс-канферэнцыі. Што праўда, Сергей Чалы кажа, ён там быў у эйфарыі ад гэтай нібыта чарговай элегантнай перамогі, таму звяртаць асаблівай увагі на словы яго не варта, але ўсё ж такі, калі ён сказаў пра тое, што ідуць перамовы паміж Мінскам і ЗША, і без пасярэдніцтва, як ён сказаў, ОПАў, і мы там нейкіх там вынікаў дабіваемся, можна было, конечно, так спачатку хмыкнуць, але праз некалькі гадзінаў з'явілася інфармацыя, што была вызваленая грамадзянка ЗША, прычым ніхто не ведаў, што яна ўвогуле знаходзіцца у лукашэнкаўскай турме. Калі шлі размовы пра грамадзянаў ЗША, то ўсе ведалі пра Юрася Зянковіча і ўсё. Больш ніякай інфармацыі. Выйшла жанчына Анастасія, я, дарэчы, з ёй знаёмы, яна з Далласа, даўным-даўно жыве ўжо ў ЗША, больш там пад 30 гадоў, як ЗША ўжо жыве. Ну вот, якім чынам і што там здарылася, невядома падрабязнасцяў. Тым не менш, пра што сведчыць вось гэтая сітуацыя з вызваленнем і больш затое з перамовамі такімі наўпроставымі паміж Мінскам і Вашынгтонам. Давайте, наверное, напэўна, пачнем з гэтай прэс-канферэнцыі Лукашэнкі і пра агульны кантэкст. Эйфарыя ў пэўным сэнсе яна прысутнічала, але б я не абмяжоўваўся толькі эйфарыяй. Там у Лукашэнкі былі розныя пачуцці. Ён насамрэч быў розны і асабліва не звяртаў увагу на тое, як гэта будзе ўспрымацца і аўдыторыяй, і тымі ж журналістамі. Напрыклад, калі ён размаўляў з заходнімі журналістамі,
журналістамі, ён адказваў вельмі падрабязна. Гэта была свайго кшталту таксама магчымасць для яго для такога завочнага дыялогу з заходнімі кіраўнікамі, то бок ён звяртаўся да журналістаў, але месаджы там ішлі, якія тычыліся увогуле тых краінаў, якія яны прадстаўляюць, і былі, як мне падаецца, накіраваныя кіраўніцтву гэтых краінаў. Напэўна, з гэтай мэтай Лукашенко і арганізаваў гэтую прэс-канферэнцыю ў дзень выбараў. Магчыма, банальна спужаўся, што тыя замежныя корэспандэнты, якія прыехалі на гэтую прэс-канферэнцыю, на гэтыя выбары так званыя, то яны проста паглядзяць на ўсе гэтыя працэсы і ўедуць. І ён не паспее там паразмаўляць, і можа нездалёка не ўсе застануцца на ягоную прэс-канферэнцыю. Ну вот таму і напэўна вырашылі яны зрабіць так, як яны зрабілі. Агрэсіі там, дарэчы, было шмат у дачыненні да заходніх журналістаў, і абразы былі, ну ўсё як заўсёды у Лукашэнкі. Цяпер да амерыканцаў. Сённяшняя амерыканская адміністрацыя, хаця Лукашенко казаў, што гэта выклік пераважна для еўрапейцаў, ён мае рацыю, для еўрапейцаў гэта сапраўды, для Еўропы гэта велізарны выклік, адзін з самых сур'ёзных выклікаў за апошні час. Але калі ён кажа, што яму з гэтага нічога не будзе, што гэта для яго ўвогуле не выклік, ну гэта, так бы мовіць, лукаўства з боку Лукашэнкі. Усё зусім не так проста, і мы бачым, якім чынам паводзіць сябе сённяшняя адміністрацыя, як жорстка яны сябе паводзяць. Вось учора не спадабалася паводзіны кіраўніцтва Калумбіі, якое сапраўды сябе не вельмі канструктыўна вядзе і адрозніваецца такім моцным антыамерыканізмам. Адказ жорсткі, імгненны, з санкцыямі, і ўсё, мы пабачылі. Так будзе з усімі астатнімі, хто паспрабуе супраціўляцца. Ну, не з усімі, магчыма, але з тымі, каго Трамп лічыць слабымі, відавочна. Будуць паводзіць сябе менавіта такім чынам. І вось Лукашенко, ён у дачыненні да новай амерыканскай адміністрацыі, ён вагаецца. Мне падаецца, што Трамп яму сапраўды падабаецца. Стыль паводзінаў Трампа падабаецца, яны ў блізкім узросце, можа сапраўды Лукашенко Трампам захапляецца, вось. Але гэта стыль непрадказальны. Лукашенко ён і сам вельмі непрадказальны. А вось калі сустракаюцца два непрадказальных палітыка, то бывае досыць цяжка. Таму Лукашенко і кідае то ў адзін бок, то ён пачынае хваліць Трампа, то ён пачынае скардзіцца на ягоную палітыку. Ён хацеў бы, як мне падаецца, добрых стасункаў, прынамсі добрых кантактаў са Злучанымі Штатамі. Але ён адначасова разумее, што ў гэтыя кантакты трэба, каб яны сапраўды адбыліся, трэба рабіць інвестыцыі. І ў яго тут пэўныя рэчы, якія ён можа зрабіць, у яго ёсць. Вось высветлілась, была амерыканская грамадзянка у яго распаражэнні. Ёсць яшчэ адзін амерыканскі грамадзянін, гаспадар Зянковіч. Ёсць супрацоўнікі Радыё Свабода. Лукашенко выдатна разумее, што гэта тыя людзі, якія цікавыя амерыканцам, што тут наконт гэтых людзей могуць весціся нейкія перамовы. Але ён, як мне падаецца, баіцца, што ён зробіць адпаведныя крокі, перадасць гэтых людзей у надзеі, што амерыканцы звярнуць на яго ўвагу і зменяць сваё стаўленне да яго, а там нічога не атрымаецца. І таму я магу себе ўявіць, што гісторыя з гэтай жанчынай, мы ж не ведаем, за што яна там была затрымана, якія былі прычыны. Мы ведаем, што гаворка ідзе пра амерыканскую грамадзянку. Напэўна, гэта была спроба са стараны Лукашэнкі, вось такі пэўны тэст, паглядзець, а што атрымліваецца ў стасунках з гэтай адміністрацыі ці не. Давайте разгледзім храналогію. Як яно было учора? Калі б у Лукашэнкі былі б сур'ёзныя, цікавыя, добрыя кантакты з амерыканцамі, ну хіба ж ён не паспрабаваў бы звярнуць на гэта ўвагу у час гэтай прэс-канферэнцыі. Калі б ён там, не ведаю, паразмаўляў з Трампам, ўсё роўна ён бы гэта не прыхаваў бы. Вось. Ну, калі б яго нават была размова з тым жа дзяржсекратаром Рубіо.
Марка Рубіо. Ну напэўна ён бы про гэта сказаў. Лукашенко гэта не той чалавек, які можа хаваць праўду, ніхто і праўду можа хаваць нейкую інфармацыю. Напэўна, контакты былі. Напэўна, позаўчора, магчыма учора да гэтай прэс-канферэнцыі Лукашенко прыняў рашэнне аб вызваленні гэтай жанчыны. Напэўна, быў ціск з боку амерыканцаў. Ён жа нават падчас прэс-канферэнцыі падкрэсліў, што амерыканцы за сваіх грамадзянаў вось як змагаюцца. Высновы, што значыць перамовы, ну тут ізноў жа я бы вельмі асцярожна да гэтага падыходзіў. Калі Лукашенко магчыма размаўляў з нейкім пасярэднікам, гэта зусім не значыць, што там праводзяцца нейкія сур'ёзныя перамовы. Што мы маем па факце? Па факце мы маем, што жанчына была вызвалена. Мы бачым, як амерыканскі бок гэта паказаў, непрыемна паказаў для Лукашэнкі. Там быў кпін у бок Байдена, што Байден нічога не быў у стане зрабіць, а вось прыйшоў Трамп, і мы гэтага дамагліся. Гаворка пра тое, што Лукашенко нешта атрымаў у адказ, пакуль няма. Але з другога боку, прынамсі на дадзены момант, я не бачыў нейкія ацэнкі беларускіх выбараў з боку амерыканцаў. Магчыма, амерыканскі бок просто прамаўчыць і не будзе аніякай рэакцыі. Што гэта для Лукашэнкі плюс ці мінус? Ну, цяжка сказаць. Калі цябе не заўважаюць, гэта не асабліва добра. Калі цябе ўсё ж такі не крытыкуюць, можа, і ўжо не так дрэнна. Паглядзім. Побачым. Пакуль зарана казаць там пра нейкія перамовы. Але я не выключаю, што яны могуць адбыцца. І тут Лукашэнкі ёсць пэўныя козыры, яму ёсць што прапанаваць амерыканцам. На дадзены момант тое, што мы ведаем, грамадзянін Злучаных Штатаў Зянковіч і журналісты Радыё Свабода. Магчыма, ёсць і іншыя грамадзяне Злучаных Штатаў, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі. Вось, як мы бачым, непразрыстая сістэма, няма ніякіх інсайдаў. Вось вызвалілі учора чалавека, амаль ніхто журналістаў і не ведаў, што гэта за чалавек, чаму, які артыкул. Ну і да сённяшняга дня ўжо прайшло багата часу. Напэўна, яна пакінула тэрыторыю Беларусі, знаходзіцца ўжо па-за межамі, а мы ўсё роўна нічога і не ведаем про гэтую гісторыю. Зусім іншая рыторыка была адносна Польшчы. Тут увогуле спачатку там ён у адказ на пытанні журналіста Полсата разліваўся елеем, расказваў пра тое, што як ён любіць і паважае Польшчу, што ніколі такога не было і не будзе прэзідэнта, які з такой павагай ставіцца да Польшчы і польскага народа, і гэтак далей. Ужо вушы сварачваліся ў трубку, калі проста ўзгадаць, што некалькі тыдняў там ці месяцаў раней гучала і ў бок Польшчы, і як сябе паводзіць рэжым у дачыненні да пахаваных і помнікаў солдат арміі краёвай і гэтак далей. Мы памятаем выдатна і пра тое, што Анджэй Пачобут застаецца за кратамі, перамовы пра яго вызваленне ні да чаго так і не прывялі. Тут, праўда, паралельна фактычна пачалася там нейкая там спрэчка і нейкія там дрэнныя словы у бок міністра замежных спраў Польшчы Радаслава Сікорска з боку МЗС беларускага, які вырашыў, што ён тут ужо канкрэтна такі філіал расійскага МЗС, і глас вырашыў, што ён добры вучань Марыі Захаравай, і ў гэтым стылі пачалі там адказваць яму. Але што гэта азначае? Гэта нейкі намёк, ці гэта вот просто абы ляпнуць? Вот як вы ўспрынялі вот гэтую польскі накірунак выказванню? Я б тут падзяліў бы з аднаго боку ўся польская тэматыка і кейс Сікорскага. Бо ўсё, што звязана з Сікорскім, все, што адбываецца вакол Сікорскага і рэакцыя Лукашэнкі, гэта асабістая. І тут карані ідуць у 2010 год, калі напрыканцы 10 года перад выбарамі, з выбарамі 10 года Лукашенко сустракаўся ў Мінску з Сікорскім і ягоным тагачасным, цяпер ужо памерлым нямецкім калегам Вестэрвеле. І яны сапраўды спрабавалі зразумець гэты фенамен Лукашэнкі. Яны спрабавалі з ім дамовіцца, яму рабіліся канкрэтныя прапановы, зрухі ў накірунак еўрапейскі, больш-менш
дэмакратычныя выбары, эканамічная падтрымка ў будучыні з боку еўразвяза. Ну, як сябе павёў Лукашенко ў выніку, мы ведаем. Але ў Сікорскага ён адзін з той невялікай колькасці заходніх палітыкаў, якія Лукашенко сапраўды разумеюць і якія з ім асабіста сустракались. І вось гэта Лукашенко, тое, што Сікорскі, гэта не той чалавек, якога можна падмануць. У Сікорскага адпаведны бэкграунд, ён і яго журналісцкая дзейнасць, ну і, напэўна, звязаная з спецслужбамі ў камуністычныя часы, я маю на ўвазе заходнія спецслужбы, супрацу з Злучанымі Штатамі кантакты. Гэта чалавек вельмі моцна прафесійна падрыхтаваны ва ўсходнееўрапейскім напрамку. І, напэўна, цяжка знайсці ў Еўропе сёння сярод міністраў замежных справаў, ну, напэўна, яшчэ можна толькі краіны Балтыі узгадаць. Але ўсё ж таки, я б сказаў, што Сікорскі гэта спецыяліст нумар 1 па Беларусі і па Лукашенку у Еўропе. Ніхто яго так добра не ведае і ніхто не так добра не разумее усе асаблівасці паводзінаў Лукашэнкі. І Лукашенку гэта не падабаецца, бо Сікорскі з яго пункта гледжання гэта перашкода для таго, каб паспрабаваць ізноў падмануць, дамовіцца з заходнім бокам. Увогуле Польшча успрымаецца вось як такая, ну, праблема ў стасунках з Захадам, што ў прынцыпе гэта, дарэчы, тыя ж наратывы, якія ў Расіі прысутнічаюць, што вось з Францыі, Германіі, Іспаніі, Італіі і іншымі еўрапейскімі, заходнееўрапейскімі краінамі, з імі ў прынцыпе можна дамовіцца. Ну, той жа Пуцін, у яго ж былі выдатныя стасункі з тым жа Шрёдерам і з Берлусконі, і можна працягваць. Але вось ёсць гэтыя ў двукосе дрэнныя палякі, якія пастаянна ідуць са сваімі ведамі, са сваімі прапановамі, са сваёй экспертызай датычна ўсходняй Еўропы. І вось гэтая перашкода, яна Лукашэнкам так і ўспрымаецца. Вось таму і такая нервовая рэакцыя на Польшу. Усё, што яму не падабаецца, усё, што не атрымліваецца, ён гэта вымяшчае. І гэта гэтым разам было так бачна. Ён жадае, і што б тут ён не казаў, што ён выбары праводзіць для сябе, што яму там фіялетава, як на яго глядзяць на Захадзе. Гэта словы. А вось справы іншыя. І на гэтай прэс-канферэнцыі было бачна, як яму гэта ўсё не падабаецца. Ён хацеў бы, каб яго прызнавалі, ён хацеў бы, можа, каб яго запрашалі, і ён хацеў бы, каб з ім гандлявалі. А ёсць перашкоды, сур'ёзныя перашкоды, і пераадолець іх ён не можа. Я нават не выключаю, што тое, што кнігу жонкі Сікорскага Энн Эпплбаум, вось сапраўды выдатнае даследаванне, гісторыя ГУЛАГу, я магу толькі як гісторык параіць гэтае даследаванне. Шыкоўная кніга, якую напісала Энн Эпплбаум, яна ўвогуле выдатны гісторык. Тут з майго пункта гледжання, што яшчэ можна сказаць. Тое, што гэтую кнігу у Беларусі забаранілі, для распаўсюджвання забаранілі, ну і, напэўна, спадар Гігін ужо даўно адсачыў, і ўсе такія кнігі ў нацыянальнай бібліятэцы, напэўна, ужо даўно і не прысутнічаюць. Яны там выдалены, знішчаны з каталогаў, усё не ведаю, як яны там працуюць зараз. Гэта я таксама думаю, што гэта мае сувязі з Сікорскім. Ну, навошта б яны звярнуліся раптам да такой праблематычнай з іх пункта гледжання, але ўсё ж такі кнігі пра гісторыю. Вось. Так што ў польскім напрамку яны будуць працягваць. З іх пунктах, вось, калі дазволіце, вось, яшчэ некалькі сказаў пра ўспрыняцце Польшчы, Злучаных Штатаў і пра еўрапейскі кантэкст. З пункта гледжання Лукашэнкі і Пуціна, і тут іх погляды, мне падаецца, не адрозніваюцца. Ёсць, у прынцыпе, больш-менш добрыя еўрапейцы, з якімі можна дамовіцца. Вось Лукашенко там сваімі разважаннямі пра тое, што ў Германіі, у Беларусі дыктатура, ну гэта ідзе ў гэтым напрамку. Але ёсць Злучаныя Штаты, якія распаўсюджваюць свой уплыў у Еўропе, і ёсць памагатыя Злучаных Штатаў. Гэта Польшча, краіна Балтыі. І вось паколькі са Злучанымі Штатамі ўсё ж такі Лукашенку прыходзіцца весці сябе, ну, вельмі асцярожна, ён ведае вагу Злучаных Штатаў, ён накідваецца на тых, хто яму перашкаджаюць у Еўропе асабліва. А гэта краіны Балтыі і Польшчы.
Да, знялі акурат такі пытанні наконт кнігі Н. Эпплбаум. Ну, сапраўды такое вось несупадзенне дакладна. Дарэчы, яшчэ раз нагадываю усім, першае, не забывайте подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Другое, тое ж самае адносна YouTube канала Еврорадио, бо мы тут раз на тыдзень абавязкова сустракаемся с спадаром Александром і ладзім вось такія анализы того, что адбываецца ў свеце. Ну і безумоўна, калі у вас ёсць такая магчымасць, то падтрымайце Еврорадыё, спасылачкі на магчымасць такой падтрымки, якім чынам это можна зрабіць, ёсць у нас у каментатарскай. Ну, я ўжо казаў пра сустрэчу нашу разам са спадаром Александром 2 лютага у нямецкім горадзе Эссен с беларусамі, а можа і не толькі беларусамі, каб паразважаць разам про нацыянальную ідэю. Калі ласка, далучайцеся. Дарэчы, я хацеў бы звярнуцца до наших слухачоў і гледачоў. Ведаеце, мы калі са спадаром Александром абмяркоўвалі наш сённяшні эфир, то ён с таким намёкам расказаў мне про тое, что у газеты нямецкай выдання Zeit ёсць такі падкаст, дзе 2 журналіста гэтага выдання запрашаюць да сябе эксперта і задаюць яму пытанні да таго часу, пакуль ён ужо не ўзмоліцца і не скажа хопіць. Часам 2, часам 3 гадзіны цягнуцца такія вось размовы і падкасты. І вось как бы так расказаў мне гэтую гісторыю спадар Александр і заціх с намёкам. Так я звяртаюся до наших слухачоў і гледачоў. Як вам такая ідэя ладзіць са спадаром Александром размовы до того часу, пакуль ён не ўскіне руки і не скажа дяденька Нихчисан, хопіць. Ну, добра, жарт жартам. Спадар Александр, яшчэ некалькі тэмаў. Мы чаму менавіта гэтая такая вось тэма пра тое, што шмат часу спатрэбіцца на абмеркаванне узнікла, таму што мы неяк з ім закранули тэму ўсё ж таки, ці будзе трампаўскі мірны план па Украіне, чаго чакаць у гэтым накірунку. І тут выявілася, што гуляе у палітычных колах такая нібыта прапанаваны Трампам 100-дзённы план Трампа, так і называецца, па замірэнню ва Ўкраіне. І спадар Александр сказаў, што гэта вялікая тэма. Але ці верыце вы ў тое, што гэта не фейк, сам гэты дакумент, сама гэтая прапанова? Калі паглядзець на тое, што ў гэтым плане стаіць, ну ён такі вельмі супярэчлівы. Там ёсць элегантныя моманты, якія, напрыклад, там змогуць падабацца той жа Расійскай Федэрацыі, каб скончыць усю гэтую гісторыю до 9 траўня. Вось яна ж такая версія прысутнічае, што нібыта Путін абавязкова, калі ўжо скончыць, то до 9 траўня, а потым адсвяткаваць як дзень перамогі. Я вось, дарэчы, да гэтага моманта стаўлюся досыць скептычна. Я гэта назіраю ўжо з 22 года. 22 года кожны год у траўні ідзе пэўнае абвастрэнне і ўсе чакаюць. Вось зараз будзе нешта надзвычайнае. У 22 годзе гаворка ішла пра тое, што вось зараз Путін аб'явіць вайну Захаду, аб'явіць вайну НАТО, менавіта 9 траўня. Потым была прамова Пуціна 9 траўня абсалютна пустая. Далей 23 год. Ну, 23 год, ужо 23 годзе казалі, ну, 23 годзе ён будзе выкарыстоўваць ядзерную зброю. Усё, абвесціць пра тое, што будуць выкарыстоўваць ядзерную зброю. Альбо нават выкарыстаць яе ў кантэксце 9 траўня. І зноў жа прыходзіць 9 траўня, і што? Нічога. Гэтым разам добра, асаблівая гісторыя. Тут круглая дата перамогі, і можа сапраўды Пуціну хацелася б нешта зрабіць. Ну так як там написано, ну мне гэта падаецца такім ужо досыць фантастычным. Іншыя рэчы, якія там ёсць, паступовае спыненне зброі, спыненне баявых дзеянняў, перамовы, ну гэта выглядае больш як жаданні. І ёсць адзін момант, ну які для мяне вось на гэтым моманце ў прынцыпе можна ўсю гэтую гісторыю скончыць. Гэта гісторыя пра тое, што Украіну так не прымуць у НАТО. Ну, пра гэта можна разважаць, гэта і ў пэўным сэнсе рэалістычна, але
там ідзе далей гісторыя про еўразвяз. У НАТО-то не прымуць, але прымуць у еўразвяз до 2030 году, і акрамя таго еўразвяз яшчэ і возьме на сябе усе выдаткі по адбудове Украіны. Тут па-першае мы павінны бачыць, якія там выдаткі. Яны там велізарны. Ну добра, з гэтага можна выкарыстаць там доходы з расійскай нафты і з усяго іншага, бо там гаворка ідзе про тое, што і паўстаўкі узнавяцца іншае, але ўсё роўна гэтае ўяўленне ў 2030 годзе Украіна уваходзіць у еўразвяз, гэта уявіць сабе вельмі цяжка. І жаданне і разуменне, што вось так нешта такое можа адбыцца, з еўрапейскага пункта гледжання я пакуль не назіраю. То бок гэты план ён выглядае як вось напісаў нехта, каб і задаволіць і амерыканскі бок, каб задаволіць больш-менш украінскі, задаволіць больш-менш і расійскі. Такая пэўная квадратура круга. Ну, якая, не думаю, што спрацуе. Ну, ўжо, в прынцыпе, і украінскі бок-то абверг. Андрэй Ярмак досыць хутка адрэагаваў і сказаў, што гэты план не адпавядае рэчаіснасці. Я думаю, што Владимир Зеленскі мае рацыю, дарэчы, і кажа праўду, калі ён адзначае, што у Трампа ёсць жаданне спыніць гэтую вайну, але няма разумення, як гэта зрабіць. І зараз цыркулюе цэлы шэраг розных планаў. Напрыклад, я бачыў план про тое, што Украіну чакае гісторыя падзеленага вострава, кшталту з Кіпром. У Кіпра, як вядома, там ёсць турэцкая частка, так званая турэцкая частка, так званая грэчаская частка. Грэчаская частка – незалежная дзяржава, частка еўразвяза, турэцкая частка знаходзіцца пад турэцкай акупацыяй. Але тут жа трэба, і ўжо даўно, з сярэдзіны 70-х гадоў, але тут жа трэба разумець, што кантэкст тут зусім іншы. Там сапраўды рознае насельніцтва. Адны маюць грэцка-кіпрскую ідэнтычнасць, іншыя турэцка-кіпрскую, яны размаўляюць на розных мовах. Гэта такая спроба прывязаць зусім іншы кантэкст да украінскага. І я не думаю, што гэта спрацуе. І мне падаецца, што ў Трампа сапраўды ёсць пэўныя напрацоўкі і пэўныя ўяўленні, але ніякай канкрэтыкі няма, і ў прынцыпе пакуль ніхто сур'ёзным чынам і не працаваў, як мне падаецца. Так, вот наконт нашай прапановы на 3-гадзінныя эфіры са спадаром Александром, Татьяна написала: беражыце Фрыдмана, не трэба падкаст такі з ім, лепш з Красуліным зрабіце на 2 гадзіны. Ну, конечно, Фрыдмана шкада, а Красуліна не шкада, з ім можна рабіць на 2 гадзіны. Вот вам і падыход. Гэта для мяне гэта не праблема. Я выкладаю досыць шмат, я і 4 гадзіны вытрымаю, калі патрэбна. Можа там уже напрыканцы будзе не найлепшая якасць, але калі гаворка ідзе про тое, што трэба вытрымаць там пэўны час, ну так я думаю, што вытрымаю. Добра, спадар Александр, давайте вось на беларускую тэму, можа быть, закрываючы тым больш гэтую электаральную рытуальную самая частку, два таких моманта. Гэта чаго ж усё ж такі так да гэтага часу нервуюць Лукашенку, як ён называе, збеглыя, і чым яны займаюцца, якія акцыі ладзяць там па Варшавах, Вільнях і астатніх гарадах Еўропы і Амерыкі. Калі так яго нервуе, ён там заяўляе, што я тут нават агентаў там сваіх засылаю, каб ён усіх заснялі, іх не дастанем, но сваякам іх, якія знаходзяцца ў Беларусі, іх такім чынам хоць адпомсцім. Што яго так калбасіць? Ну, з'ехалі. Ты ж кажаш, яны самі з'ехалі, ніхто іх не выпіраў, хай яны там мучаюцца. Ну, што яны там робяць, чаго табе баліць, так што ця калбасіць? Ну, і другое тэма ўжо адразу, гэта арэшнік. Я вам два адразу пытання на гэтую, а вы ўжо там па ходу. Што там з гэтага арэшніка? Ці ад каго хоча гэты Лукашенко ў тым арэшніку схавацца? І такі там ужо арэшнік, што там ужо можна схавацца ў ім? Ці мае ён нейкую засцярогу, ці не?
Ну, давайте пачнем, конечно, з першага пытання. Я думаю, что там усё досыць банальна. Гэта помста. Вось Лукашэнку падабаецца ўзгадваць, што ён нікога не трымаў, што ўсе, хто пажадалі, усе выехалі. А вось думаю, што калі б можна было перакруціць час назад, калі б Лукашенко апынуўся ў жніўні 2020 года ізноў, і яму б задалі пытанне, вось цяпер ведаючы, што атрымалася далей, то ўся гэтая гісторыя са Святланай Ціхановскай. А ці адпусціў бы ты Ціхановскую? А ці дазволіў бы ты пакінуць Беларусь латушку? Я просто вось узяў галоўных апанентаў, тых, да каго ў Лукашэнкі асабліва моцная нянавісць. І думаю, што сёння, калі б Лукашенко быў шчыры, ён сказаў бы не. Не, трэба было кідаць за краты, трэба было не выпускаць, бо ён недаацэніў магчымасці дзейнасці тых жа самых беларускіх дэмакратычных сілаў. Мы тут павінны проста паглядзець гэта з розных бакоў. З пункту гледжання шмат каго і ў Беларусі, і за межамі Беларусі беларускія дэмакратычныя сілы зрабілі няшмат. Ці скажу інакш, куды менш, чым жадаюць людзі. Людзі жадаюць вынікаў, гэта зразумела. А вынікаў асабліва няма. Ну гэта з пункту гледжання такога абывацельскага. А калі мы паглядзім на Лукашэнку, на ягоную рыторыку, ну дык зрабілі відавочна куды больш, чым яму было пажадана, і гэта клапоціць яго да сённяшняга дня. Гэта для яго з'яўляецца праблемай. Мне падаецца, ён з аднаго боку распавядае пра тое, што ў гэтых людзей няма ніякага ўплыву, але насамрэч, напэўна, лічыць, што ў іх куды большы ўплыў, чым гэта насамрэч ёсць. Такі цікавы лукашэнкаўскі парадокс. Ну і, канешне, нянавісць ніхто не адмяняў. Ну і гэты кантэкст этой прэс-канферэнцыі. Бо што яны рабілі? Што рабіў МЗС увесь гэты час? Яны імкнуліся стварыць вось такую больш-менш прымальную атмасферу, каб прынамсі фон зрабіць, каб не было такой вось прынцыповай радыкальнай крытыкі заходняга боку. Ну калі б там усё ж таки не казалі пра прызнанне, но больш-менш спакойна паставіліся да гэтых выбараў. Ну так што мы зараз бачым? Рэакцыя еўразвяза, яна ж відавочная. І ўсе гэтыя высілкі рэжыма былі абсалютна марныя. І Лукашенко учора гэта ведаў. І менавіта вось з гэтым настроем ён ішоў на гэтую прэс-канферэнцыю. Ну і таму ён і паказаў сябе ва ўсёй красе, так бы мовіць, з гэтым помстай, якая ішла, што ён усіх знойдзе, з усімі разбярэцца. Іншае. Што тычыцца арэшніка, ну там же ён закранаў і арэшнік, ён закранаў і ядзерную зброю. І тут трэба ізноў жа паглядзець на кантэкст. Адна справа, калі там Лукашенко сустракаецца, я не ведаю, з Ігорам Турам і Рыгорам Азаронкам, і з ім нешта абмяркоўвае, гэта пакажуць на беларускам тэлебачанні, і гэта ніхто не заўважыць. А іншая справа, калі ты вяшчаеш на аўдыторыю, а ў цябе там і Стыв Розенберг з BBC, які абавязкова можа нешта напісаць альбо зрабіць рэпартаж. А ў цябе там яшчэ і карэспандэнты Associated Press, карэспандэнты Reuters, французскіх каналаў. І тут таму яна пайшла, гэтая тэма. З ядзернай зброяй, з арэшнікамі, нават калі б Лукашэнку не задавалі пытанняў, ён бы гэта ўсё роўна быў згадаў, каб падвысіць сваю вагу. Дарэчы, калі ўжо праз гэтую прэс-канферэнцыю, адзін момант я б яшчэ адзначыў, ён тычыцца Наталі Качанавай. Наталья Качанавай учора быў зорны час. Я Наталью Качанову з такім шчаслівым тварам, як учора, яшчэ ніколі не бачыў. Ну, мушу сказаць, што я так асабліва шчыльна за Натальяй Качанавай і не назіраю, але яна проста свяцілася ад шчасця, ад усяго таго, што там сказаў Лукашенко. Прынамсі, вот пры гэтым было зразумела, што Наталья Качанова вось гэта частка лукашэнкаўскай эпохі. Яна настолькі блізкі
і ментальна, перш за ўсё ментальна да яго чалавек, яна настолькі Лукашэнку падабаецца як чалавек, і гэта ўзаемна, што абсалютна відавочна, што ўплыў Качанавай скончыцца разам з уплывам Лукашэнкі. Калі нават будзе іншы нейкі кіраўнік сістэмы, у Качанавай там месца відавочна не будзе. Яна гэта тая генерацыя упраўленцаў, якая відавочна сыдзе разам з Лукашэнкай. Но вось гэты момант, які был учора, калі Лукашенко прадставіў яе фактычна чалавекам, які прымусіў яго вылучацца, ну, мяне не здзівіць, калі Качанова калі-небудзь напіша ўспаміны і ўзгадае учорашні дзень як найлепшы дзень у яе жыцці. Давайте трошечку да нямецкіх падзеяў і тэмаў, і я зараз не пра нашу сустрэчу з беларусамі горада Эссен, дзе мы са спадаром Александром будзем ладзіць прэзентацыю беларускай нацыянальнай ідэі, а пра Маска падчас з'езда альтэрнатывы для Германії. Як это было ўспрынята у нямецкім грамадстве і які працяг вот гэтай гісторыі будзе? Ну, я думаю, што працяг-то будзе, паколькі Маск ён не можа супакоіцца, ён працягвае, ён будзе і далей падтрымліваць альтэрнатыву для Германії, будзе рабіць заклікі да грамадзянаў Германії галасаваць за гэтую партыю. Магчыма, будзе выкарыстоўваць і сацыяльную сетку X у гэтых мэтах, і гэта, напэўна, галоўнае, што ён можа зрабіць. У прынцыпе, Маск, як і яго галоўны сябра на дадзены момант Трамп, яны ў Германії просто выключна непапулярныя, тотальна непапулярныя, ну прынамсі калі ўзяць такія мейнстрымныя накірункі. Ну калі ўзяць прыхільнікаў альтэрнатывы для Германії, то у іх, я мяркую, вельмі супярэчлівае стаўленне да Трампа і да Маска, бо з аднаго боку там хапае тых людзей, якія ставяцца выключна адмоўна, радыкальна адмоўна да Злучаных Штатаў, але з другога боку вось такая падтрымка шмат каму ў партыі, напэўна, падаецца прыемнай. То бок Маск, дзякуючы сваім сацыяльным сеткам і перш за ўсё сацыяльнай сетцы X, ну я не думаю, што ён паспее набыць TikTok, каб і праз TikTok нешта паўплываць, калі ўвогуле такая сделка адбудзецца. Я думаю, што калі адбудзецца, яна будзе ўжо пасля нямецкіх выбараў, якія ў 23 лютага павінны адбыцца. Але праз X, ну, сацыяльную сетку Германії па-ранейшаму досыць папулярную, ён можа паўплываць і на выбарцаў і прынесці пэўныя плюсы, пэўныя дадатковыя галасы альтэрнатыве для Германії. Але б я тут не перабольшваў, і тут Маск, ёсць пэўная рызыка для Маска. Я назіраю гэтую тэндэнцыю, што ўсё больш і больш людзей у Германії, людзей з дэмакратычнымі поглядамі, яны пакідаюць гэтую сацыяльную сетку X, бо лічаць яе вельмі таксічнай і непрымальнай у сувязі з заявамі Маска. Так што я не думаю, што тут можа быць нейкі такі вырашальны ўплыў на зыход гэтых выбараў. З Маскам усё зразумела, ён хутчэй за ўсё, калі радыкальна не зменіць раптам свае погляды, што ў яго выпадку магчыма, будзе і надалей падтрымліваць альтэрнатыву для Германії. Ну і на завяршэнне тут я хацеў бы звярнуцца да вас як да гісторыка. Ну хаця і палітычнага аналітыка таксама. Вось узгаданы намі лідар камуністычных камуністаў, ну там камуністы ж розныя ёсць, аказваецца, дык вот самыя такія это самое камуністычныя і ад якіх быў сярожка, як сказаў яго там Лукашенко, Сыранкоў. Ну ладно, зрабіў пару таких цікавых заяваў, і я зараз не прапанову перайменаваць прэзідэнта ў старшыню. Хай сабе старшыня, дык старшыня, але вось гэтыя яго словы пра тое, што ну Леніна ні ў якім выпадку нельга закапваць, гэта сімвал, і прычым не толькі для расіян, але і для беларусаў, таму што Ленін стварыў Беларусь. Вось гэтыя казачкі, іх вяртанне ў наратыў ідэалагічны, гэта прыкмета чаго? І прыкмета чаго выказванне Гігіна, дырэктара бібліятэкі, пра тое, што трэба краіны Балтыі дэнацыфікаваць.
вот что дзе Гігін, дзе краіны Балты, вот і адкуль гэта что за две незразумелыя вот нейкія тэзы у ідэалогіі лукашэнкаўскай вот ад дзяржавы з'явіліся, і ці маюць яны пагрозу на развіццё? Ну, пачнем з Гікіна. Гікін гэта рускі свет напэўна у самым горшым выглядзе, хаця я не ведаю, ці можа быць рускі свет у добрым выглядзе, ну напэўна гэта такі самы радыкальны ўжо тое, што ў прынцыпе можна сябе ўявіць. Ну мяне гэта не здзіўляе, но чалавек не вылезае з расійскіх эфіраў, ён там уже прызвычаіўся, ён разумее, што там трэба гаварыць, а навошта ўжо перастройвацца, калі ты ў беларускі кантэкст увайшоў. Тое, што ў Расіі прасоўвае і у Беларусі. Ну а там жа ў Расіі гэта папулярна, куды яны там збіраюцца? Яны нават у Бельгію збірались, каб Бельгію вярнуць. Ну а што тут ужо казаць пра краіны Балты альбо Польшу. Так што ў гэтым сэнсе я нічога новага не бачу. Калі казаць пра такіх людзей як Гікін, то напэўна я б нават не казаў бы, што гэта лукашэнкаўскі прапагандіст. Гэта хутчэй расійска-лукашэнкаўскі прапагандіст, і ў гэтым сэнсе я б менавіта гэтую расійскую кампаненту бы падкрэсліў. Не лукашэнкаўска-расійскі прапагандыст, але сапраўды расійска-лукашэнкаўскі. Ну што тычыцца Саранкова, тут ізноў жа ўсё лагічна. Ён праявіў сябе як чалавек, які агучваў менавіта тое, што падабаецца Аляксандру Лукашэнку. Напэўна, я не думаю, што ён так вот гэта інтуітыўна адчувае, хутчэй за ўсё падрыхтаваўся. Мы ж ведаем, якія заявы там рабіў Лукашенко і пра Леніна, і пра Сталіна, пра савецкае мінулае. І калі вось гэты малады хлопец, ну з пункта гледжання Лукашэнкі, гэта паўтарае, то Лукашэнку гэта прыемна, таму яны ему дапамаглі. Таму напэўна яны і лічылі да апошняга, як мы паступім, хто ў нас зойме другое месца, кандыдат супраць усіх альбо кандыдат Саранкоў. Ну з аднаго боку зрабіць Саранкова, напэўна, Лукашэнку было б асабліва прыемна, але з пункта гледжання логікі, каб гэта ўжо зусім можна, конечно, гэта і без таго фарс, а рабіць яшчэ большым фарсам, дакладна ведаючы, што значная колькасць беларусаў нават пайшла ўдзельнічаць у гэтых выбараў, каб выкарыстаць усіх. Калі гэтым людзям, якія сапраўды былі і ўдзельнічалі ў гэтых выбарах, а Лукашенко ж ведае, якая колькасць людзей сапраўды выкарыстала ўсіх. Калі гэтым людзям сказаць: не, вас не было ўвогуле, вас там менш 1% было, а вось Саранкоў там набраў, не ведаю, 4% альбо 5%. Ну гэта выглядала б напэўна яшчэ больш смешна, чым тая лічба, якую намалявалі самому Лукашенку. Вось. Так што нічога такога дзіўнага з Саранковым няма. Кажа тое, што падабаецца Лукашенку. Ну а што тычыцца Леніна, я не бачу, чаму яго так павінна турбаваць гэтая тэма. Пакуль жа ніхто не збіраецца закапваць Леніна. І напэўна у бліжэйшым часам гэтага і не адбудзецца. Ну да, ну что ж, дзіўна, конечно, что хотя что тут дзіўнага, там это другое, там денацификовать краіны Балты трэба, а вот рускія нацисты, это другое. Ну перайначваючы троху Гігіна, можна сказаць: Гігін, вы думали, что мы про вас забыли? И таки вы были правы, мы про вас забыли, але самі вы сваімі заявамі про сябе нагадываете, и мы будем памятаць, беларускі народ будзе памятаць. Спадар прыхільнік рускага света Гігін. До сустрэчы, дзякуй вялікі, спадар Александр. З вами побачымся 2 лютага у слаўным нямецкім горадзе Эссен. Беларусы Эссена і наваколец, заходзьце, завітвайце на нашу сумесную імпрэзу са спадаром Александром, паговорым пра беларускую нацыянальную ідэю, не пры Гігіне будзе сказана. Ну і яшчэ раз подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра, не забывайцеся пра YouTube канал Еўрарадыё. Ну і калі ёсць у вас такая магчымасць, то падтрымайце працу нашай рэдакцыі праз Patreon альбо подписку на Ютубе. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.